Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І зараз акурат той час і той эфір, дзе мы на гэтыя ўсе падзеі, што вакол нас адбываюцца, будзем глядзець праз гістарычную прызму, аналізаваць, як это ўсё гісторыі паўтараецца, да? Добрый дзень, спадар Евген. Да, дрыжыкаў паўтараецца. Вот ужо пачынае інтрыгаваць. Евген Красулін у нас такі гісторык і палітычны аглядальнік. Але давайте ведаеце, з чаго пачнем. Такая сумная дата была у гісторыі нашей Беларусі 29 чэрвеня. 29 чэрвеня 40-го года адбылася адна з найбуйнейшых дэпартацый жыхароў заходняй Беларусі ў Сібір. Ну тут варта адзначыць, што гэта ўжо была трэцяя хваля дэпартацый, але яна, ну паводле звестак гісторыкаў, была самая буйная. І тады толькі за адзін гэты дзень, 29 чэрвеня, бальшавіцкімі уладамі было вывезена ў Сібір 23 тысячи чалавек. За один дзень, уявіце сабе, 23 тысячи. А ўсяго паводле таких афіцыйных звестак за гэтыя тры хвалі 40-41 года, ну не тры, усяго за гэтыя вот часы было вывезена у Сібір больш за 120 тысяч чалавек. Дэпартацыя гэта што? Гэта геноцид беларускага народа, гэта этноцид, гэта можа быць магчымасць пабачыць свет. Далі вот такія камуністычныя рэжым беларусам. Як вы ацэньваеце тое, як на беларусах адбілася гэтая падзея з дэпартацыяй? Ну, вы тут прапануеце адразу пайсці ў бок не гістарычных нейкіх наратываў, а наратываў хутчэй юрыдычных, так, даць вызначэнне, што такое геноцид, што такое этноцид. Мы, падаецца, на гэтую тэму з вами ўжо размаўлялі. Да, мы ўжо гаварылі, таму каму трэба юрыдычныя фармулёўкі, ён можа вярнуцца да нашых папярэдніх эфіраў і ўсё паглядзець. Мы як ужо в прынцыпе падрыхтавалі нашу аўдыторыю, спадзяюся. Давайте мы вот да таких чалавечых, можа быць таких філасофскіх і нават можа быць таких этнічных, можа быць таких катэгорый прыйдзем, як это ўплывае на грамадства. Ну зноўку крышачку ўсё ж таки вяртаючыся да юрыдычна і складаючы, тут я б нават параіў залезці ў статут, рымскі статут міжнароднага суду. Магу памыляцца з нумарам артыкулу 33, калі не памыляюся. Но зноўку магу памыляцца. Я не удакладняў просто, ну, трэба паглядзець. Дэпартацыя, калі гэта, скажем, не адбываецца на нейкіх законных, прынятых, у тым ліку міжнароднымі нормамі падмуркаў, ну, такое бывае там, ну, у выпадку неабходнасці эвакуацыі насельніцтва, там, за стыхійнай праблемы ці за баявых дзеянняў, гэта заўжды злачынства, прычым злачынства перад чалавечнасцю. То бок гэта тое, што нават не мае тэрміну даўніны. Вось тыя, хто займаецца дэпартацыямі, у нас час таксама гэтым займаюцца. Гэта ўсё ваеннае злачынства. І недарэмна менавіта праз гэта, праз гвалтоўны вываз украінскіх дзяцей, такія людзі, як, напрыклад, Пуцін, трапілі вось перад след міжнароднага крымінальнага суду. Ну, уласна кажучы, вось некаторыя людзі дамагаюцца, каб туды і Лукашенко трапіў пад гэты пераслед, бо ён, як чалавек просты і немудрагелісты, сам неаднойчы прызнаваўся, што прымаў актыўны ўдзел у гэтых дэпартацыях украінскіх дзяцей. І вось тое, што гэта адбываецца цяпер, пераводзіць нас, як вы і заклікалі, да такіх філасофскіх разважанняў. Вось, на мой погляд, у чым праблема дэпартацыі, напрыклад, 40-го году. А былі ж, ну, як вы і казалі, гэта не адзіная дэпартацыя далёка. Былі дэпартацыі ў 41-м годзе, былі дэпартацыі ў 32-м, 33-м годах, былі дэпартацыі раней. Пра гэта мы яшчэ паразмаўляем, бо гэта вось я неяк задумаўся, тое, што мне дазволіла перайсці вось гэтую праблему гістарычнасці. А праблема гістарычнасці, ось, у тым сэнсе, у якім я цяпер пра яе кажу, гэта тое, што мы ўспрымаем гэта не як трагедыю, не на эмацыйным узроўні,
а на ўзроўні ўспрыяцця, напрыклад, навучальнага матэрыялу. Так, перад намі адразу падручнік гісторыі, 29 чэрвеня 40-го году, дэпартацыі з Беларусі, канечне, сталіншчына, рэпрэсіі, ўсё зразумела. Вось калі гэта пачыналася, я глядзеў, як гэта мала ўплывае на людзей. Вось гэта другая палова 80-х, калі перабудова, галоснасць, пачалі ўскрывацца гэтыя злачынствы сталінскага рэжыму, роўна як і ў 90-е гады. Усё ж таки гэта была вось гэтая старонка з гісторыі, з падручніка. То бок, вывучыць, нейкія дарослыя людзі прымушаюць гэта вывучыць, толькі навошта? Добра, так, злачынства, ўсё. Дарэчы, гіганцкая праблема наша у тым ліку цяпер, што не была дадзенай юрыдычная ацэнка гэтаму. Вось не было таго самага Нюрнбергу па камуністычным рэжыме, што дазваляе цяпер у тым ліку шматлікім троллям у сацыяльных медыа пісаць усялякую лухту, прычым там логікі няма, сумлення няма, розуму няма. Тым не менш, гэта можа зачапіць чалавека, які скажу, что там, можа нічога і не было, документики дзе. Какие ваши доказательства? Ось, і тут якраз вось мне ў свой час дапамагло перайсці гэты бар'ер гістарызму у нашым сённяшнім кантэксце. Гісторыя іншай дэпартацыі, фактычна гэта была таксама гвалтоўная дэпартацыя, про яе вельмі мала размаўляюць, так, раз-пораз сустракаецца ў нашай публіцыстыцы, нейкія прыгадыванні прыходзяць, хоць і матэрыялаў немало, у тым ліку архіўных дакументаў, можна зайсці на сайт там нацыянальнай бібліятэкі. Там, конечно, смешна чытаць, чым гэта суправаджаецца аўтарскім тэкстам усе гэтыя дакументы, но тым не менш там дакументы ёсць. У тым ліку публікацыі той жа нашай Нівы часоў Першай сусветнай вайны. Я кажу пра трагедыю уцякацтва, што цяпер модна называць бежанствам. Вось 1915 год, калі пачаліся правалы расійскай арміі на германскім фронце, пачаліся адступленні, вось гэтыя прарывы, калі эвакуявалі вялікія масы людзей. Вось гэта тая трагедыя, якая накрыла Беларусь. Я памятаю, былі неяк у паездцы па Беларусі, вось у горадзе, які пацярпеў даволі моцна падчас Першай сусветнай. У нас зноўку Першая сусветная, яна ж цалкам закрыта потым рэвалюцыяй, грамадзянскай вайной, асабліва Великай Отечественной вайной. Вось пра гэта мы вельмі мала ведаем, хоць так крышачку ў бок ад нашай тэмы. На гэтай тэме можна было пабудаваць нехілую бізнес-індустрыю. Бо гэта тое, што пакуль цікавіць еўрапейцаў, і тое, што можна было вось паказаць ім. Праўда, я страшуся, што мы на парозе такіх падзеяў, што усе забудуць пра гэтую Першую сусветную. Вось, пакуль памятаем, маштаб у гэтым горадзе, у якім я быў, там распавядалі гісторыі 15-го году, калі хлопец ажаніўся, ім талакой паставілі хату, на наступны ранак у дзверы гэтай новай хаты грукаюць казакі, крычаць: вось вам калёсы, ўсё кідайце, што ёсць пад рукой, выязджайце адсюль, іначай піф-паф. І вось гэты хлопец распавядаў, як ён азіраецца, і казак ужо паходню там пад страху суе, каб гэтая новая хата згарэла. І тады няма, канешне, ніякіх падлікаў, но Беларусь страціла ад, падаецца, лічбу называюць ад 600 до 1 200 000 насельніцтва. Гэта вось тыя людзі, якіх гвалтоўна перад наступам нямецкай арміі вывезлі з беларускіх тэрыторыяў, калі яны кінулі ўсё. Увесь свой скарб, усю сваю худобу яны там кінулі, і іх проста грузілі і ўперад. І далей пачынаецца самае страшнае, бо, як бы мы цяпер казалі, інфраструктура адсутнічае. Хоць нейкі клопат там, размяшчэнне, харчаванне, нейкае лагічнае накіраванне іх у розныя месцы, дзе б яны маглі перасядзець вось гэтую бяду, адсутнічаюць. І, адпаведна, вось чытаеш там дарога Берасця-Менск, гэта ўсё скрозь могілкі гэтых самых бежанцаў,
з тэрыторыі Беларусі, якія не вытрымалі, бо вялікая колькасць загінула. Я зноўку неяк глядзеў праблему уцякацтва падчас Першай сусветнай у заходняй Еўропе. Вось асноўная гэта Бельгія. Вось Бельгія, лічыцца, пацярпела больш за ўсё. І там, конечно, таксама плыня уцекачоў ад наступу нямецкіх войскаў была гіганцкая, праз Ла-Манш яны пераплывалі. І один невялічкі брытанскі гарадок за один дзень у кастрычніку 2014 года прыняў 16 тысяч уцекачоў. Это было больш, чым насельніцтва горада. Уявіце сабе, вось зараз ва ўсіх перад вачыма гэты мігранцкі крызіс, там вось прыязджаюць, невядома што рабіць. Зноўку вось калі з Беларусі дэпартуюць, зноўку дэпартуюць, так, частку былых палітвязняў, вось прыязджае некалькі дзясяткаў чалавек, і таксама ж праблема. Трэба размесціць, накарміць, апрануць, бо прыязджаюць без нічога, неяк юрыдычна легалізаваць. А тут вось гэтыя десяткі тысячаў, там 250 тысячаў бельгійцаў толькі ў адной Брытаніі былі. І я старанна пачаў шукаць па літаратуры заходняй, апісанне вось такіх жа пакутаў, якія беларусы перанеслі падчас вось гэтага уцякацтва Першай сусветнай. Масавыя пахаванні, гібель дзяцей, старых. Няма. Вось адзіная праблема, што некаторыя не пажадалі вяртацца пасля завяршэння Першай сусветнай. Насамрэч, там каля даволі шмат, ад пачатку 100 тысячаў бельгійцаў вырашылі застацца ў Брытаніі. Но асноўная маса ўсё ж такі з гэтых 100 тысячаў таксама вярнулася ў краіну і пачала яе аднаўляць. Вось на што зноўку мы разлічваем так у глыбіні душы, што ўсё ж такі беларусы, якія з'ехалі цяпер, вярнуцца і будуць аднаўляць краіну. І вось на гэтым кантрасце паміж тымі ж уцекачамі заходняй Еўропы і уцекачамі ў Беларусі бачна, наколькі жахлівыя умовы, наколькі жахлівая сітуацыя, у якую трапілі беларусы. І там же каласальныя дэмаграфічныя страты у Беларусі. Вось неяк Лукашенко казаў, што на тэрыторыі Беларусі можа пражываць 30 мільёнаў чалавек. У чымсьці ён мае рацыю, а дзе гэтыя 30 мільёнаў, якія могуць пражываць? На гэта мы вяртаемся яшчэ ў 17 стагоддзе, не, да печанегаў, як усе страшацца, не дойдзем. На 18 стагоддзе там таксама ж вось гэтая навала маскоўская, калі Беларусь страціла больш за палову насельніцтва. Это ж не толькі смерці, гэта якраз дэпартацыя ў рабства. Тое, што вывозілі цэлымі там вёскамі, рамеснікаў вывозілі актыўна, адкуль у Маскве культура-то ўвогуле з'явілася. Вось ад гэтай масы, якая была дэпартавана з Беларусі ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Гэта тое, што мы страцілі і што Масковія набыла. Што дазволіла ёй, уласна кажучы, вось у 18 стагоддзе зрабіць рывок, у тым ліку культурны рывок, і зрабіцца, не тое, што вялікай дзяржавай, но зноўку вяртаемся да характарыстыкі Чаадаева, той дзяржавы, якая раскінулася ад акіяна да акіяна. Пра што немагчыма было яе не заўважыць. І вось гэта зноўку зрабілася трагедыяй беларусаў, бо цяпер іх было куды высылаць яшчэ болей. Вось калі мы кажам, калі я кажу добра пра трагедыю уцекачоў беларускіх часоў Першай сусветнай, гэта вось быў толькі грэбень хвалі, які пачаўся раней. Сталыпін, я думаю, памятаюць такое прозвішча, сталыпінскія рэформы, іх у Расіі вельмі пераўзносяць, вось у постсавецкай Расіі лічыцца, што калі б у Сталыпіна там быў час 20 гадкоў, як яны кажуць, то ўсё, Расія брасквіла, ледзь не ў 30-х бы ў космос паляцела. Вось, но пачатак гэтых сталыпінскіх рэформаў і такі адзін са слупоў асноўных, гэта перасяленне сялянаў з заходніх абласцёў. У асноўным гэта Беларусь, Украіна, часткова гэта вось заходнія расійскія вобласці, цяперашнія, там гэта Куршчына, Белгародчына, і гэта ўсё ў Сібір. Бо там пустыя тэрыторыі, но там не столькі вось клопат пра тое, каб сяляне зямлю атрымалі, колькі каб яны атрымалі яе там, бо толькі што параза у руска-японскай вайне страшна, што далёкі ўсход увогуле адваліцца, бо там людзей проста няма.
А дарэчы, японцы ж былі ўпэўнены, што іхнія войскі ўжо дайшлі до Урала. Калі абвесцілі пра Портсмутскі мір і ягоныя умовы, што толькі палову Сахаліна яны атрымалі, у Токіа аж пачаліся хваляванні масавыя. Дзе наша Сібір? Японская, дзе ж воевалі? Вось. І Сталыпін вырашыў гэта ўсё засяліць, і вось гэтая сталыпінская рэформа каштавала, ну там няма, не сустракаў я статыстыкі конкретно по беларускіх губернях, но ў суме гэта до 3 мільёнаў, больш за 3 мільёны. Вось гэтая сталыпінская рэформа, людзі паехалі ў Сібір, у асноўным зноўку з нашых украінскіх земляў. І тут таксама адна справа гэта перасяленне, ну скажем, эканамічнае, так? Вось такое перасяленне ў канцы 19 стагоддзя было. Там таксама з заходніх абласцёў паехалі ў Сібір, паехалі насуперак жаданням уладаў, бо тады лічылася, што не трэба, хай застаюцца там. У Сібір ехалі толькі ось шляхта пасля паўстанняў 30-х, 60-х гадоў 19 стагоддзя, а пасля адмены прыгоннага права туды так паціху сяляне пацягнуліся, мы іх лавілі, адпраўлялі абратна, пакуль Сталыпін зноўку не зрабіў гэтай часткай дзяржаўнай палітыкі. І з аднаго боку гэта была, канешне, эканамічная складаючая, а вось калі мы пераходзім да савецкага часу, мы бачым, што гэта ўжо чыста імперскія такія замашкі, яны і ў Сталыпіна былі. Што мы бярэм вось гэтых дзіўных людзей, якія на захадзе жывуць, там незразумела, хто яны, палякі яны, ці недарускія яны. Леніна яшчэ не было, каб вынайсці для Сталыпіна Украіну і Беларусь. Вось таму вось Сталыпіну разгубленасці. Ну, на ўсялякі выпадак все роўна давайце туды, падалей, на гэтыя ісконна рускія землі, у Сібір, Енісей, Хэйлунцзян, ён жа Амур па-расейску. Вось, каб яны на гэтых ісконна рускіх землях станавіліся больш велікароссамі, чым мала ці белароссамі. За савецкім часам тут канкрэтна ўжо палітыка імперская. Вось тут можна ўжо так больш-менш упэўнена казаць пра этнацыд і генацыд. Но генацыд гэта ў першую чаргу, канечне, такія народы, як чачэнцы. Вось беларусаў гэтыя дэпартацыі накрывалі вельмі моцна. Па некаторых ацэнках зноўку да паўмільёна і нават болей чалавек гэта ўсё закранула. А такія народы, як чачэнцы, як інгушы, туркі-мсхетінцы, іх жа ўвогуле на 100% бралі і перасялялі. 23 лютага 44 года. Там же ўвогуле жах, што ў Ічкерыі адбывалася ў Чачэнскай рэспубліцы, чачэна-інгушскай тагачаснай. Калі проста вось немацных людзей знішчалі на месцы, там ёсць страшнае пасведчанне пра спаленне вёсак разам з людзьмі, бо яны не маглі, не хацелі перасяляцца. І вось такая палітыка савецкай дзяржавы, яна дзейнічала ў дачыненні не толькі вось гэтых народаў, якія ва ўсіх на слуху, зноўку чачэнцы, інгушы, крымскія татары, паволжскія немцы. Дарэчы, паволжскія немцы тут хоць і цынічна гучыць, но лепш за ўсіх аддзелаліся, да іх неяк так даволі мякка паставіліся. А астатнія гублялі вялікі адсотак свайго насельніцтва пры перасяленні. І вось тут канкрэтна этнічная складаючая, этнічная матывацыя. Дарэчы, 29 чэрвеня, калі паглядзець на дакументы, у асноўным гэтая дэпартацыя закранула тых людзей, якія апынуліся на тэрыторыі БССР, пасля ўзбуйнення, пасля польскага паходу, у выніку уцякацтва ад нямецкіх войскаў. І гэта ў асноўным былі юдэі. Юдэі з цэнтральнай Польшчы, з усходніх тэрыторыяў цяперашняй Польшчы, якія пачалі шукаць прытулак у Савецкім Саюзе. І вось іх у асноўным вось гэтая катэгорыя была закранута. Там былі палякі таксама у меншай ступені, канечне, былі беларусы сярод іх. Бо зноўку гэта ж усё калектыўнае пакаранне фактычна. Гэта не індывідуальнае. Вось цяпер таксама ідуць спрэчкі
Я думаю, троллі гэта будуць выкарыстоўваць напоўніцца яшчэ. Ідуць спрэчкі наконт міграцыйнай палітыкі у еўрапейскім звязе. Вось ці можна дэпартаваць нелегальных мігрантаў? І гаворка ідзе там пра ўтварэнне прытулкаў для іх на тэрыторыі афрыканскіх дзяржаў, блізкаўсходніх дзяржаў. І вось ідуць спрэчкі, наколькі гэта адпавядае гуманнасці і міжнароднаму праву. А за савецкім часам, канечне, там не пра гуманнасць, ні тым больш пра міжнароднае права гаворкі не ішло, просто адпраўлялі куды падалей. І калі браць больш раннія дэпартацыі, не чэрвень 40-го году, там канкрэтна пісалася, што ёсць элемент на памежжы. Вось пакуль яшчэ была мяжа паміж усходняй і заходняй Беларусій, вось Мінская вобласць, Віцебская вобласць, там пісалася, што так, давайте прачысціць памежнае насельніцтва і адправіць іх куды падалі ў Сібір. А на іхняе месца прывесці новых людзей. Вось, дарэчы, яшчэ ж працавала вельмі моцная агітацыя. Вось зараз у нас гэты безвіз з літоўцамі тымі ж, так, і ўсё запрашаюць, прыязджайце да нас, прыязджайце. Сям'я аднаго знаёмага также жыла под мяжой з польскага боку і слухала вось гэту ўсю прапаганду цудоўна. Адзінае, што у нашых усходніх суседзяў атрымліваецца, гэта прапаганда. Вось, дурыць мазгі, яны, канешне, майстры. Што сабе, што іншым. І тут так затлумілі галаву, што гаспадар сабраў усіх Савецкі Саюз за шчасцем, як Бураціна. Вось Украіну дурняў, значыць, кароўку там узяў, самы малы дзіцёнак, значыць, за хвост кароўкі ідзе. Вось пераходзяць мяжу, далей чытаем «Залаты цілёнак», як Астап Бендер пераходзіў мяжу, і яго ловяць, правда, не савецкія, а румынскія памежнікі, но я думаю, тут просто праекцыя зроблена. Замест савецкіх прыпісалі румынскіх, каб пытанняў не ўзнікла. Вось, і, карацей, без кароўкі, без сваіх рэчаў, без значэння ўсяго, на цягнеку Пермскі край. Малы памёр па дарозе, там яшчэ некалькі чалавек памёрла. Толькі праз пару год перад вайной, даўшы там камусьці хабар, гэтая сям'я здолела вярнуцца ў Беларусь для таго, каб трапіць у Плешчаніцах пад нямецкую акупацыю ўжо. І вось гэта ж таксама, гэта ўсё дэпартацыя. Вось гэтых людзей, якія паверылі прапагандзе, людзей, якія апынуліся на тэрыторыі Савецкага Саюза, якія там былі не таго клясавага паходжання, бо не толькі этнічныя умовы дэпартацыі, але і клясавыя, так? Вось кажуць, што савецкая сістэма адрозніваецца ад Трэцяга райху, просто карэнным чынам адрозніваецца, сапраўды карэнным чынам. Там забівалі за расавую прыналежнасць, тут за клясавую прыналежнасць. Я думаю, людзі, якія забівалі, атрымлівалі вялікі кайф, так? Ад таго, што іх не за нацыянальнасць забівалі, а за клясавую прыналежнасць. Ось. І гэтая, вяртаемся да этнічнай складаючай, гэтыя дэпартацыі ўсе, яны дазвалялі фактычна пераўтварыць імперыю ў такі плавільны кацёл, тое, што завецца. Вельмі стары інструмент імперыяў. Ёсць цудоўны прыклад, пра які ніхто не ведае, можа, акрамя мяне, на тэрыторыі гэтай студыі. Гэта імперыя інкаў. О, гэта клясыка. Гэта клясыка дэпартацыю. Гэта проста вось падручнікі пісаць для цяперашніх, хто займаецца гэтым. Па цяперашніх прыкідках ад чвэрці да траціны насельніцтва, а то і болей, гэта імперія гвалтоўна змяніла месца свайго пражывання. Бо інкі, гэта ж фактычна гэта не этнос. Інкі – гэта група палітычная, я б казаў, гэта эліта дзяржавы, якая паходзіць ад аднаго чалавека, дакладней, ад адной пары людзей. І вось гэтыя нашчадкі, вось яны кіруюць гэтай краінай, кіруюць праз справу заваявання. І зразумела, што заваяваных у выніку куды болей там 1 до 100 насельніцтва суадносіны. Заваёўнікі заваяваныя. Толькі можна шляхам рэпрэсію і вось гэтых дэпартацыяў кіраваць. Калі бярэм заваяванае племя,
адрываем ад месца, дзе яны пражывалі, вось ад магілаў продкаў, усяго ад свёнтых месцаў, і перасяляем на 1000 кіламетраў, дзякуй Богу, імперыя 5000 кіламетраў з поўначы на поўдзень, і перасяляем куды-небудзь, дзе вакол жывуць абсалютна іншыя народы, з іншай культурай, з іншымі традыцыямі, з іншай мовай. Ну і там галоўнае ўжо не ваяваць супраць заваёўнікаў, а выжыць неяк. Вось, а паступова гэта ўсё асіміліруецца, нівелюецца і атрымліваецца больш-менш аднароднае насельніцтва. Вось тое, што імперыя рабіла і з беларусамі, у тым ліку, і з палякамі, і з літоўцамі, і латышамі, і эстонцамі. І самае сумнае, што цяпер гэта працягваецца. Вось зноўку у вас гэты том «Нацыянальная ідэя», так? У выгнанні і на вайне нацыянальная ідэя. Фактычна выгнанне – гэта ж таксама дэпартацыя. Гэта людзей прымушаюць пакідаць усё сваё і без нейкага спадзявання, ну, залежыць, канешне, ад чалавека, но ніхто ж не абяцае, так? Што вы там, ну, 2-3 гады патрываеце, потым усё вернемся. І адпраўляюць у нікуды. Добра, конечно, не ў Сібір, но куды-небудзь больш на захад. Ось, но ўсё роўна гэта ж для людзей. То бок, умоўна кажучы, выбачаюсь, спадар Геўген, мы і планавалі перайсці как бы там да рэаліяў сённяшняга дня. Усё ж такі адна справа, калі вот умоўна вызваленых палітвязняў садзяць у аўтобус і без паспартоў прымусова, не пытаюцца ў іх жадання, нежадання, выкідаюць, дэпартуюць з краіны. Іншая справа, калі іншая, хай сабе і пад пагрозай рэпрэсіі, хай сабе з-за перасцярогі, там з-за палітычнага некамфорта з'язджаюць, но з'язджаюць самі. Гэта ўсё ж такі можна падводзіць агульнае пад нейкія працэсы дэпартацыі? Да, уласна кажучы, так, это ж за савецкім часам анекдот такі быў, хоць гэта лічыцца крынжова сярод цяперашняй моладзі, анекдот прыгадваць. Но тым не менш, як прымусіць кота з'есці гарчыцу. Вось там немец спрабаваў, не атрымалася, там спрабаваў ткнуць у пысачку, брытанец спрабаваў, не атрымалася. А расеец што, ён на азадак намазаў. Ну і, канешне, кот раз з крыкамі гэту гарчыцу вылізвае. Вось, і рускі кажа, калі ласка, дабрачынныя з песнямі. Вось прыкладна гэта такая дабрачыннасць ад'езду беларусаў у эміграцыю з тэрыторыі Беларусі. Што хтосьці дабрачынна паехаў? Не, хтосьці бы паехаў. Там вось гэты эканамічныя эмігранты, но эканамічная эміграцыя таксама гэта, выбачаеце, тыя умовы, якія створаны, і, скажем, пры іншых эканамічных умовах, больш спрыяльных, людзі бы не паехалі са сваёй радзімы. Бо ўсё ж такі, ну заўсёды ёсць частка людзей, якая там як рыба глыбей шукае, так людзі, так, дзе такое бывае, но калі мы паглядзім на этнічны склад эканамічных мігрантаў ва ўсім свеце, мы са здзіўленнем пабачым, што ў асноўным гэтыя мігранты едуць з не самых багатых краінаў, якраз у краіны, якія багацейшыя. То бок усё ж такі тут дабрачыннасці таксама. Ну, гэтая дабрачыннасць абумоўлена эканамічнымі нейкімі вось гэтымі чыннікамі. Але давайте вернемся да неэканамічнай сітуацыі выезду з краіны. То бок гэта ўжо з нацяжкай ці гэта без нацяжкі можна называць дэпартацыяй? Я б гэта назваў без нацяжкі. Зноўку, юрысты са мной паспрачаюцца, но адкуль бяруцца ў выніку тыя ж самыя юрыдычныя фармулёўкі і тыя ж самыя юрыдычныя ацэнкі. Яны бяруцца з аналізу гісторыі. Вось тое, што адбылося, вось сутыкнулася чалавецтва з такой з'явай, з такой праявай. Вось трэба гэта асэнсаваць, трэба даць ацэнку, і на падмурку гэтай ацэнкі трэба вырашыць, што гэта такое. Гэта тое, што дапушчальна, ці тое, што недапушчальна і за што трэба караць, каб гэтага не адбывалася. Каб хаця б страх там, перад тым самым пакараннем не даваў людзям рабіць вось гэтае злое. Ну, мы ж з вами, як людзі, практыкуючы эміграцыю вымушаную, мы можам казаць, што гэта недобра. Но з іншага боку так. Мы пастаўлены ў такія умовы, калі б мы засталіся дабрачынна на тэрыторыі сваёй радзімы, для нас было б горай.
Бо як бы там хтосьці не казаў, што не трэба заставацца на радзіме, асабліва палітычным гэтым дзеячам, палітычным лідарам, бо з'едзеш усё. Но гэта зноўку гэта крышачку супярэчыць логіцы і гісторыі. Бо гісторыя якраз таго ж 20 стагоддзя, той же другой сусветнай, паказвае, што тыя ўрады краінаў, якія з'ехалі ў эміграцыю, не засталіся на акупаваных тэрыторыях. Яны па выніку былі куды больш эфектыўнымі, чым тыя, якія засталіся на акупаваных. Тая ж нідерландская каралева Вільгельміна, у адрозненне ад бельгійскага караля Леапольда, яна зрабіла куды болей для пасляваеннага аднаўлення і сваёй краіны, і рэгіёну ў цэлым Бенелюкса, чым той же Леапольд, які толькі праславіўся сваімі, ну, скажем так, не зусім аднастайнымі адносінамі з нямецкай адміністрацыяй. Хоць, правда, пад канец вайны яго там ледзь не грохнулі, і тая ж Вільгельміна яго спрабавала выцягнуць, за што, дарэчы, у расійскамоўнай літаратуры выкотваюць прэтэнзіі, што яна абмяняла жыццё Леапольда і ўвогуле бельгійскай вось гэтай каралеўскай сям'і на магчымасць нацысцкіх злачынцаў з'ехаць у Лацінскую Амерыку. Напрыклад, Эйхман. Так, бельгійская бельгійцам. Давайте до нашага святога беларускага. Я ўсё ж таки вярнуся до самага пачатку, калі я вот этими тэрмінамі раскідываўся направо і налево. Ўсё ж таки, вот сам факт дэпартацыі, масавых дэпартацый, гэта можна назваць геноцидам беларускага народа у канкрэтным дадзеным выпадку? У вызначэнні геноциду цяперашнім так, прымусовая дэпартацыя народаў гэта з'яўляецца геноцидам. Калі мы прыйшлі да высновы, хай можа быць, як вы цытую класіка, юрысты з намі не пагодзяцца, але тое, што адбываецца сёння з этой вымушанай прымусовай эміграцыяй, дэпартацыяй, гэта таксама, ну, дэпартацыя агулам, то это таксама геноцид беларускага народа. О, вось тут мы зноўку вяртаемся до наших юрыстаў. Юрысты людзі вельмі своеасаблівыя, яны не гісторыкі. Вось увогуле, конечно, так цікава. Гэта Карл Чапек у свой час займаўся гэтым, калі б у судзе заседалі дыпламаты. Вельмі цікава пачытаць гэтую ягоную п'еску. Вось калі юрысты будуць займацца, яны могуць, ну, што да чаго заўгодна прычапіцца. У кожнай прафесіі, канешне, сваё. Вось тут можна казаць пра менталітэт у сэнсе майндсет. Ну, зараз яны з намі не ў адным пакоі, так што давайте мы вот без іх, а наше меркаванне. Я страшуся, как бы яны там не прыніклі да экранаў і не ловяць кожнае слово. Тут зноўку, ну, гледзячы, як будзе пагорнута іхняе бачанне. Вось як бы юрысты не настойвалі на тым, што так, яны бачанне гісторыка і палітычнага аглядальніка Евгена Красуліна. Сваё я ўжо казаў, што так, гэта геноцид. Канешне, гэта частка, гэта складаючая геноциду. А вось далей мы ўжо кажам, якія будуць наступствы. Вось канкрэтныя наступствы для тых людзей, якія займаюцца гэтым. У нас же пра гэта пытанне, я так разумею. У тым ліку, але давайте мы яго пакуль што пакінем. Давайте звернемся яшчэ да адной тэмы, да яе, дарэчы, вось нас таксама вяртае і Вожык Патрыёт, але я не буду цытаваць яго пытанне, але праз тое, што мы распавядалі. Калі паглядзець, я не ведаю, як было пасля вот эта хваля пасля Першай сусветнай вайны, калі беларусы з'язджалі, ці там раней, на іх месца, ну вот как бы вот пустая земля атрымліваецца, столькі там десятки, калі не сотні тысяч людзей выехалі, земля пустая. На это месца хто? Я ведаю, што пасля Галадамора ва Ўкраіне, да прыкладу, на это месца прыязджалі, перасялялі, завлекалі расейцаў, яны туды перасяляліся. Я ведаю, што калі вывезлі крымскіх татар з Крыма, на гэта месца ізноўку прыйшлі расейцы, рускія, найперш вайскоўцы там усе гэтыя. У Беларусі як гэта працавала? Вот месца вызвалілася, на гэта месца хто? Каго? І калі адразу я ўжо па ходу, калі браць сённяшні дзень, вот мы там з вами таксама абмяркоўвалі, калі там расіяне там у пошуках інтэрнета свабоднага купляюць сабе кватэры ў беларускіх гарадах і сюды перасяляюцца, гэта займанне месца там выціснутых дэпартаваных беларусаў?
Вось ёсць вельмі цікавая крыніца па праблеме ўцікацтва першай сусветнай вайны, гэта наша Ніва. Публікацыі там. Зноўку гэта можна пашукаць вось на сайце нацыянальнай бібліятэкі. Там ёсць, не памятаю у якім месяцы, но 1915 год дакладна, артыкул Антона Луцевіча, цалкам прысвечаны гэтай праблеме. Он вельмі эмацыйна піша пра гэта. І ён якраз закранае гэтую праблему, што беларусаў масава здымаюць з радзімы, адрываюць якраз ад гэтых каранёў і кідаюць куды падалей там у гэтыя далёкія куты імперыі, каб яны там ужо асіміляваліся, каб нараджалі новыя гаворкі на тэрыторыі Уралу. Там шмат можна дагэтуль пачуць беларусізмаў у лексіцы, ці куды на далёкі ўсход таксама. Вось, а на месца так, месца пустым не бывае. Туды, канешне, прывозяць людзей якраз з унутраных абласцёў Расіі. І гэта адбывалася і тады. Гэта адбывалася ў 30-х гадах, калі скончылася палітыка каранізацыі, так званай, вось 20-е гады. Так, мы таксама з вами размаўлялі на гэтую тэму, і не толькі з вами, калі была украінізацыя, калі была беларусізацыя, таксама гэта працавала на карысць прапаганды. Вось калі Рада БНР была абсалютна дэзарыентавана, і ўвогуле дзеячы беларускага руху у эміграцыі, якія знаходзіліся, як і цяперашне. Таксама вяртайцеся, у нас тут вырай, у нас лібералізацыя ідзе, ўсё. Яны вяртаюцца, і тут жа схлопваецца гэтая экранізацыя з беларусізацыі, пачынаецца русіфікацыя, пачынаюцца працэсы, там гэты саюз вызвалення Беларусі, потым пачынаюцца жорсткія рэпрэсіі, хто толькі прыехаў, усё вынішчаецца, культура вынішчаецца, нацыянальная навука вынішчаецца. Прыязджаюць яны, новыя каранізатары, толькі яны ўжо укараняюць не беларускую мову, а яны ўжо укараняюць сваё. Што это у вас? Які гэта там, што вы там лапочаце на сваім штучным дыялекце? Сапсаванай рускай языком. Так. Прычым яны ж дагэтуль так глядзяць на ліберальныя расейцы, яны глядзяць на гэта як на сапсаваную мову, нягледзячы на тое, што ў інтэрнэце ёсць цудоўныя лекцыі акадэміка Андрэя Залезняка, на жаль, ужо нябожчыка, но ён вельмі добра там распавядае расейцам, што беларуская мова гэта зусім не дыялект расейскай, гэта не тое, што аддзялілася, а гэта такая ж мова, якая развівалася паралельна з расійскай мовай, гэта асобная мова. Вось прычым у Залезняка вельмі прыемныя для нас высновы, а ён спецыяліст каласальны, ён всё жыццё прасядзеў на граматах наўгародскіх, ён вельмі добра рэканструяваў вось гэты паўночна-ўсходні дыялект наўгародска-пскоўскі і вызначыў уплыў на сучасную расійскую мову. І таксама глядзеў на развіццё беларускай мовы, украінскай, з вельмі прыемнымі для нас навінамі, што гэта ягоная гіпотэза, што украінская мова гэта тое, што аддзялілася ад беларускай. Першапачаткова была беларуская як мова палітычнага цэнтру Великага княства Літоўскага. І вось украінская мова, яна развівалася на перыферыі. Зноўку тут гэта гіпотэза, я думаю, тут знойдзецца шмат навукоўцаў, якія будуць аспрэчваць. Вось нават не буду казаць, з якой яны будуць краіны. І вось гэтае перакананне, што Расія мусіць кіраваць намі ўсімі, яно таксама з гэтага ідзе, бо зноўку вяртаемся да таго, што называецца менталітэтам сярод нас, а насамрэч з'яўляецца, на мой погляд, культурай, якая можа выхаваць чалавека так ці іначай, а можа не выхаваць. То бок гэта не тое, што там у мазгу аднародзінаў, не, гэта фармуецца культурай, той же літаратурай, мастацтвам і так далей, палітычнымі наратывамі. І вось гэтая культура, яна прыводзіць расейцаў да высновы, што яны вышэйшыя. Вышэйшая раса, можна так это казаць. Так, каб нам таксама юрысты не казалі, што нацызм гэта не расійская з'ява, нацызм гэта Нямецчына, Трэці райх. Вось. Будзем выкарыстоўваць цяперашні тэрмін расізм, які бярэ ў сабе і нацызм таксама. І вось у расейцаў такі погляд, што вы не зусім даразвітыя людзі,
там нацыя, ну хутчэй не да нацыя, як яны любяць казаць, а мы прыйдзем, мы вами будзем апекавацца, мы вас забаронім ад злых польскіх паноў, там ад гэтых заходнееўрапейскіх гомалібералаў і гэтак далей. Будзе у вас просто шчасце, мы вас будзем карміць. Не будуць. Гісторыя паказвае, што не будуць. Я ўжо параўноўваў уцякацтва ў заходняй Еўропе, уцякацтва ў Беларусі падчас Першай сусветнай вайны. Так што не трэба спадзявацца, што яны прынесуць цывілізацыю і харчы з сабой. Вось, хутчэй гэта будзе смерць. І тым не менш, вось яны прыязджаюць, ну, зразумела, што зноўку вяртаючыся да сюжэтаў Дмітрия, як яго Крылова, непутёвыя заметкі, тое, што вось з траўня месяцу гэтага году выхадзілі на першым расійскім канале. Вось там вельмі заўважная штука. Ён в упор не бачыць беларусаў. Для яго існуе Белая Русь, цудоўная тэрыторыя з прыгожымі дамамі, там палацы, якія панабудавалі гэтыя царскія вельможы ў 19 стагоддзі. Вось, ну там няма беларусаў. Гэта значыць, што гэтая цудоўная тэрыторыя, яна наша. Мы туды можам прыехаць і зрабіць добра гэтай тэрыторыі. Вось, уласна кажучы, тут мы ўжо бачым больш асэнсавана тыя працэсы, якія цяпер ідуць, калі адчыняеш Facebook, адчыняеш Threads, і там вось проста гэтая хваля несецца прапаганды, што прыязджайце ў Белую Русь. Там чыста, там натуральныя прадукты, там няма вайны, там ёсць інтэрнэт. Вось, і адпаведна потым глядзіш на статыстыку здзелак па нерухомасці і бачыш, уласна кажучы, як гэта ўсё карэлюецца паміж сабой. Вось зноўку я заўжды тут прыгадываю тое, што казаў Ахмед Закаев, адзін з лідараў свабоднай Ічкерыі незалежнай, што у нас падыход такі, што мы не заклікаем людзей з'язджаць. Як бы не было цяжка ў Ічкерыі цяпер, ўсё роўна мы заклікаем не з'язджаць, бо калі вы з'едзеце, на ваше месца прыедуць рускія. І ўсё, гэтая зямля будзе згубленай. І тое ж самае можна казаць пра Беларусь. Нас наперадзе чакаюць вялікія выпрабаванні, калі вось гэтыя тэндэнцыі, якія цяпер заклаліся, будуць развівацца і далей. Тут, канешне, мой невынішальны аптымізм прысутнічае. Я думаю, што ўсё ж такі Беларусь выжывала ў розных сітуацыях, выжыве і цяпер. Тым больш, што сапраўды, калі на тренды паглядзець, скажем так, беларуская нацыянальная ідэя, вось, беларуская ідэнтычнасць, гэта тое, што вабіць, болей вабіць, чым, напрыклад, 70-е, 80-е гады 20-го стагоддзя. Вось тады можна было казаць, што быў поўны правал у гэтым. Дзякуючы зноўку палітыцы з таго ж Машэрава, по актыўнай русіфікацыі, по вынішчэнню ўсяго беларускага і архітэктуры, і мовы, і культуры ўсяго, ідэнтычнасці зноўку. Вось цяпер куды лепей, цяпер беларуская ідэя на пад'ёме. Вось я спадзяюся, што гэта дазволіць нам перажыць гэта. І ўсё ж такі захаваць Беларусь і захавацца беларусамі тым, хто цяпер знаходзіцца ў Беларусі, і зноўку вярнуцца тым, хто трапіў вось пад гэтую нявольную дэпартацыю. Хоць зноўку тут можна тым жа юрыстам спаслацца, што не, самі прымалі рашэнне, самі ішлі на гэты памежны пункт пропуску, падавалі пашпарт, бралі яго са штампікам адпаведным і ішлі ўсю гэтую сваю міграцыю, якую цяпер лукава называецца дэпартацыяй. Хоць зноўку я буду працаваць над тым, каб юрысты прызналі гэта дэпартацыяй са сваімі гістарычнымі ведамі. Ну, як ужо на самом пачатку сказаў спадар Яўген, паводле рымскага статуту дэпартацыя – гэта злачынства супраць чалавечнасці, якая не мае тэрмінаў забыцця. Дзякуй вялікі. Ну што ж, як слушна некалі казаў адзін з гасцей нашай праграмы «Ідэя X», касцьмі беларусаў пракладзена вялікая дарога, дакладней усыпаныя дарогі ад Брэста і да Сібіры, да Іркутска і да Петропавлаўска. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што прыйдзе час і мы гэтыя косці усе збяром і вернем на радзіму, бо радзіма – гэта тое месца, дзе павінны быць беларусы.
Дзякуй вялікі. Евген Красулін, Зміцер Лукашук былі з вами. Жыве Беларусь. Жыве вечна.